У 1994 годзе на сцэне славянскага базара адбываўся магутны шматгадзінны канцэрт. Беларусь святкавала 25годдзе ансамбля песняры. І з гэтай нагоды у Віцебск прыехалі Пугачова, Нана, Надежда Бабкіна і іншыя зорачкі з Масквы. Але самым яскравым выступам адзначыўся малады беларускі гурт. Там было ўсё. Энергія, секс, драйв і фальклор. Нешта проста неверагоднае. Нездарма Мулявін асабіста запрасіў музыкантаў на гэты юбілейны канцэрт. Гэты гурт пачынаў на вяселлях і натхняўся фільмам «Кабарэ», адмаўляўся ад сумнеўных выступаў і трапляў пад забароны. Яго лідар – адзін з самых пазнавальных беларускіх музыкантаў і няспынны рухавік беларускай музыкі. А цяпер палецзняволены. У гэтым выпуску будзе шмат цёплых настальгічных відэа са шчаслівага мінулага. Геніяльныя песні і свабодная беларуская сцэна. Гісторыя пра ўсё на свеце. Але перш за ўсё, пра нас з вамі і нашыя карані. Сёння я прынёс вам выпуск пра гурт «Палац» і яго лідара Олега Хоменку. Спачатку раскажу вам цікавую гісторыю пра тое, як было раней. Перад самай Алімпіядай 80-х у Савецкім Саюзе здарылася прадказальная, але вельмі кароткая адліга. Так атрымалася, што гэтая адліга супала з росквітам вакальна-інструментальных ансамбляў і музыкі, якую да гэтага складана было сабе ўявіць у Беларусі таго часу. Гурты гралі папулярныя савецкія шляхеры, рэпертуар заходніх гуртоў і сёе-тое сваё. І людзі, канешне ж, проста шалелі ад такога. Там уходили на танцы, слухали записы и по магчымасці запрашалі ансамбль да вяселля. А большасць вяселля ў таго часу адбывалася дзе? Правільна, у кватэрах і дамах, бо на іншыя умовы не заўсёды знаходзіліся грошы і іншыя рэсурсы. Ну дык вось, гурт з апаратурай і абсталяваннем у кватэру не пазавеш, а танцаваць і весяліцца хочацца. Таму вынаходлівыя беларусы прыдумалі план. Гурт выстаўляўся на казырку пад'езда. Электрычнасць бралі з кватэры на першым паверсе. Атрымлівалася высокая сцэна, пад якой у двары дома танцаваў увесь квартал. Уяўляеце, як крута гэта выглядала? Гэтую гісторыю ў 2019 годзе мне распавядаў легендарны беларускі музыкант Олег Хоменка. Ён усё гэта бачыў падлеткам на ўласныя вочы ў роднай Чыжоўцы. Хлопец нарадзіўся там, але ягоныя карані з Палесі і Градзеншчыны. Бабуля шаптала і лячыла людзей ад вогніка. Іншая бабуля назвала свайго сына, бацьку Олега, французскім імем Жорж. Родная Чыжоўка таксама была цікавым месцам, бо туды з'язджаліся жыць людзі з усёй Беларусі. Чыжоўка была больш беларуская, чым цэнтр. Галоўным чынам таму, што частка жыхароў Чыжоўкі тых часоў гэта людзі, якія ўсё ж такі да нейкага моманту ўвогуле не мелі дакументаў. Гэта былі савецкія прыгонныя людзі, у якіх дакументы ляжалі ў калгасах, каб яны не з'ехалі. Яны вырваліся з вёсак і атрымалі магчымасць будаваць свае кааператыўныя клетачкі дамы. Як рабы, адпрацавалі ўсё жыццё, каб толькі пабудаваць маленечкую двухпакаёвачку ў Чыжоўцы і працавалі шалёна. Ну і вось, канцэрты на казырках, аўтэнтыка ў размовах. З гэтага мусіла атрымацца нешта надзвычайнае і цікавае. Яно і атрымалася. Але пачалося ўсё не з аўтэнтыкі і беларушчыны, а з аднаго вядомага калектыву пад назвай Deep Purple. Вось у чым справа. Хоменка ў 1987 годзе вярнуўся з войска і працягнуў вучобу ў інстытуце культуры. Там ён пазнаёміўся з Юрыем Выдронкам, і разам яны прыдумалі рабіць гурт. Так на заводзе «Інтэграл» з'явіўся калектыў «Парадокс» з рэпертуарам брытанскага гурта, але праз год хлопцы змянілі напрамак дзейнасці. Да іх далучыўся Зміцер Карабач, і ў траіх пад драм-машыну яны пачалі бамбіць на вяселлях. Менавіта вяселлі, дарэчы, адыгралі важную ролю ў творчасці гурта «Палац». Але пра гэта я вам раскажу пазней. Менавіта ў той час хлопцам хацелася аўтарскай музыкі, а не вясельнага чосу. Таму ў хуткім часе адбыўся гістарычны момант. А пачалося ўсё вось з гэтага фільма. Money. Money makes the world go around, the world go around, the world go around. Money makes the world go around, it makes the world go round. Гэта класіка сусветнага кінематографа, мюзікл «Кабарэ» з Лайзай Мінелі і Майклам Йоркам у галоўных ролях. Хоменку і Выдронку фільм так спадабаўся, што яны вырашылі зрабіць свой эстрадна-джазавы гурт і назвалі яго «Дварец кукурузных палачак». А яшчэ прынялі ў новы калектыў новага вакаліста, які быў дужа падобны да героя Майкла Йорка. Вакаліста звалі Зміцер Войцюшкевіч. Вось як ён сам пра гэта ўзгадваў у інтэрв'ю ежедневніку. Палац у той час быў вядомы ў вузкіх колах, і ў хлопцаў былі дзве праграмы – беларуская і рэтра. Песні Уцёсава, Рознера. Мяне бралі вакалістам на рэтра-праграму. На прыступках кулька ўсё адбылося. Да мяне падышоў бубнач Вадзім Шварцкоп і прапанаваў пазнаёміцца з Юром Выдронкам і праслухацца. А потым на адборачным туры славянскага базара палац стрэліў, пачаліся канцэрты, паездкі. Пра рэтра-праграму забыліся, і я стаў спяваць і іграць беларускую праграму.
Вось так пачалася гісторыя гурта, які праз некалькі год атрымае ўзнагароду на рок-каранацыі, званне генерала айчыннага року. Яго творчасцю будуць захапляцца еўрапейцы і кайфаваць беларусы. Ну хіба толькі дзяржава кайфаваць не будзе. Але гэта ўжо зусім іншая гісторыя. Вяртаемся да дварца кукурузных палачак, але спярша зраблю для вас важную абвестку. Сябры, запрашаю вас на эксклюзіўны онлайн-канцэрт Светы Бень. Ён адбудзецца на канале Сепультуры Элайв, і гэта будзе нешта неверагоднае. Справа ў тым, што Света выканае некалькі новых песень, якія яшчэ нідзе не гучалі. І вось цяпер надышоў час прэм'еры. Будуць вядомыя кампазіцыі, будуць незвычайныя калабарацыі, а яшчэ шмат цяпла, прыгажосці і цудоўнай музыкі. Далучайцеся да нашай трансляцыі 26 сакавіка ў 21:00 па Менску. І не забывайцеся падтрымліваць праекты музыкантаў донатамі, калі ў вас ёсць такая магчымасць. Гэта вельмі важна для таго, каб Сепультура Элайв працягвалася. І у нас была магчымасць запрашаць для вас такіх цудоўных беларускіх музыкантаў. Шукайце спасылку на сервіс Buy Me Coffee в апісанні да гэтага відэа і да сустрэчы 26 сакавіка на канале Сепультура Элайв. Вяртаемся да нашай неверагоднай гісторыі. У 1992 годзе малады гурт «Дварец кукурузных палачак» едзе на басовішча. Фестываль беларускай музыкі ў памежным польскім мястэчку Гродак. Што праўда, назва гурта не зусім пасуе для фестывалю незалежнай музыкі з незалежнай Беларусі, таму Олег Хаменка прапануе ход канём. Я прапанаваў скараціць назву да першага слова, а паколькі на календары быў ужо 1992 год, перакласці яго на беларускую мову. Так атрымаўся «Палац». Мы вырашылі, што з першага красавіка 1992 году сталі прафесіяналамі, і гэта зафіксавалі ў працоўных кніжках. Яшчэ праз паўгады з'явіўся запіс «Саліст гурта «Палац». Атмасфера ў польскім Гродку тады была што трэба. Аўтэнтычна, п'яна, весела. Можаце самі зацаніць архіўныя кадры, каб зразумець вайб басоў таго часу. Хлопцы з «Палаца» збіраліся туды як на сапраўдную экскурсію ў іншы свет. І мэты ў іх былі не толькі творчыя, але і цалкам прагматычныя. Справа ў тым, што тады на фестывалі працаваў стыхійны кірмаш, на якім музыканты з Беларусі гандлявалі чым заўгодна. Ну вось і Хаменку жонка дала драўлянага коніка. Памятаеце, такія былі лялькі для дзяцей, каб качацца. Ну дык вось. Сын Хаменкі таго коніка не дужа любіў, таму жонка пастанавіла прадаць яго на басах. Было і яшчэ адно патрабаванне да музыкантаў. Жонкі замаўлялі, каб мы прывозілі з басовішча пластыкавыя бутэлькі, таму што яны былі вельмі зручныя, каб хадзіць па разліўны алей. Ну вось так і паехалі. Коніка па дарозе троху сапсавалі музыканты гурта «Крама», бо рэзалі на ім сала. Але Хаменка ўсё адно хутка і нятанна яго загнаў на кірмашы і купіў на тыя грошы 2 пачкі якаснага пральнага парашку. А гэта тады быў сапраўдны дэфіцыт. Як выступіў гурт на басах? Хіба не вельмі. Але гэта не тое, каб моцна хвалявала ўдзельнікаў «Палаца», бо галоўнае, што жонкі атрымалі пластыкавыя бутэлькі і пральны парашок. На басовішчы ў 1992 годзе мы сыгралі крыху спалохана, але там было некалькі чалавек, якія дагналі, што мы хацелі сказаць, і гэта падштурхнула нас на далейшую працу ў гэтым кірунку. Ужо пасля басоў з «Палацам» здарылася яшчэ адна вельмі смешная гісторыя. Аднойчы хлопцы паехалі на магутны і прэстыжны фестываль «Голас Азіі» і пазнаёміліся там з цікавымі аўстралійскімі музыкантамі. Дуэт, у якім гралі аўстралійскі абарыген у нацыянальным касцюме і дзяўчына Назя. Па 3 дзелі працуе тое на ламанай ангельскай мове, абмяняліся касетамі, а пасля беларускія хлопцы распавялі, што нядаўна ганялі на басы і чуюць адказ: «О курва, для чаго там не было?» Так высветлілася, што Надзя з аўстралійскага гурта мае польскія карані. І вось так мы пераходзім да галоўнага хіта «Палацу» таго часу. І калі вы думаеце, што размова пра канюшню, я вас моцна здзіўлю. Пра яе таксама будзе, але зараз я хачу вам паказаць зусім іншую хіцяру. Сядайце паутульней і глядзіце уважліва. 1993 год. Перадача «Рок Айленд». Уражвае, праўда? Гэта песня «Русалкі», якая прынесла гурту «Палац» міжнародны поспех. Пра яго я вам яшчэ раскажу, а пакуль хачу звярнуць вашу увагу на тое, які драйв і секс прынеслі маладыя хлопцы ў беларускі фальклор. Мікс аўтэнтыкі, джазу і тагачаснай моднай электронікі. Но хіба нехта рабіў нас такое да гэтага? Это быў сапраўдны глыток свежага паветра. Музыканты назвалі сябе фольк-мадэрн, а я ад сябе дадам.
Это было настолько энергічна і незвычайна для таго часу, што палац проста не маглі не заўважыць. І заўважылі далёка за межамі Беларусі. Менавіта песня «Русалкі» стала адкрыццём года фестываля Radio France International. Музыкантаў запрасілі паехаць у Францыю, але даведаліся яны пра гэта толькі праз 3 тыдні пасля сканчэння фестываля. Вось як пра гэта распавядаў тагачасны мастацкі кіраўнік палаца Юрый Ведронак. У 1993 годзе з песняй «Русалкі» мы сталі адкрыццём года на конкурсе нацыянальнага радыё Францыі. Далей пачалася гісторыя беларускай папялушкі, якая не даехала да Парыжа. У нас не было ні тэлефона, ні факса. Толькі праз 3 тыдні пасля цырымоніі ўзнагароджання я атрымаў скрыты ліст з запрашэннем у Парыж. Але мы нядоўга бедавалі. У нас усё роўна не было грошай, каб туды дабрацца. У Беларусі гурт таксама заўважылі. Музыканты трапілі на славянскі базар у 1992 годзе, адыгралі там магутную праграму. Але ўжо ў наступным годзе выступаць на фестывалі адмовіліся. Чаму? Адказ выклікае неверагодную павагу. Справа ў тым, што перад канцэртам музыкантам паведаміў пра важны момант маскоўскі рэжысёр. Маўляў, палацу выпаў вялікі гонар выступаць перад Уладзімірам Прэсняковым. Таму трэба абрэзаць песню на 1 хвіліну. Уяўляйце сабе такое. Хлопцы ўвогуле выступаць адмовіліся. Ці правільна яны зрабілі? Чакаю вашае меркаванне ў каментарах. Tell me, who are you waiting for? Give me time. I know, I want more. Я, напрыклад, упэўнены, што правільна. У Беларусі расійскія зорачкі мусяць рэзаць свае праграмы, каб нашыя музыканты адыгралі яшчэ 3 бісы. Ты ўвогуле, усяго праз год гурт «Палац» атрымаў запрашэнне на той самы юбілейны канцэрт песняроў і адыграў там ужо пасля Пухачовай, Нана і іншых маскоўскіх гасцей. Кожны выступ палаца сапраўднае шоу, магутны інструментал, прыгожыя дзяўчаткі-манекеншчыцы і вельмі адметны вакал Олега Хаменкі. Вось з вакалам сапраўды цікавая гісторыя, таму што Хаменка спявае так, як спявалі, і маю надзею, працягваюць спяваць у беларускіх вёсках. Сам слухаў аўтэнтычнае выкананне і застаўся пад вялікім уражаннем. Ну дык вось вам крыху цікавостак пра манеру выканання Олега Хаменкі. Я спяваў як мага гучней, як мага выразней, таму што так трэба спяваць на вяселлях. Тэксты, якія мы запісвалі ў экспедыцыях, даводзілася расшыфроўваць. Я не разумеў, што яны там пяюць. Ніхто нашым бабулям і дзядулям голас не ставіў, паэтыку не выкладаў, але ў іх выдатныя вакальныя дадзеныя. Я ж магу быць удзячны школе ігры на духавых інструментах, дзе ставяць правільнае дыханне, якое абапіраецца на жывот. Шмат матэрыялу музыканты гурта «Палац» сапраўды збіралі ў экспедыцыях. Спачатку проста каталіся па вёсках у пошуках цікавага матэрыялу, пасля ўжо прыязджалі да канкрэтных людзей. Але галоўны хіт гурта з'явіўся дзякуючы кнізе «Календарныя песні беларускага Палесья». Купіў яе аднойчы Юрый Ведронак і пачаў вывучаць матэрыял. Хіба там ён і ўбачыў песню «Ой, пайду я ў новую канюшню», неверагодную кампазіцыю пра сексуальныя прыгоды безыменнага беларуса. В 91 годзе мы с Олегом слухали такую пластынку, она мала назву «Песни белорусского Полесья», календарная песня белорусского Полесья. Мне там падабалася вельмі одна песня, як «Пойду я в новую конюшню». Я паспрабаваў зрабіць аранжыроўку, Олег яе спеў. Песня атрымалася проста неверагодная, запамінальная, з хукамі, вельмі разняволеная. Хіба першая беларуская рэгі, хаця пра храналогію казаць не бяруся. Тут вельмі адчуваецца любоў Хаменкі да ска, бо ён некалі і марыў спалучыць Палессе з карыбамі. Ну і вось што атрымалася ў выніку.
У трэку спяваецца пра тое, што ў сям'і раптам знік секс, таму галоўны герой ходзіць у новую канюшню. У пачатку 90-х такі матэрыял плюс фірмовае шоу палаца выглядалі сапраўды рэвалюцыйна. А яшчэ я пакажу вам цёплае, утульнае, лампавае відэа. Перадача «Калада», Анатоль і Аксана Вечар. У іх у гасцях гурт «Палац». Зрэшты, вось тэлефанавала яшчэ адна ваша слухачка, яе цікавіць інтымны бок вашага творчага жыцця. Ось, прынамсі, яна пыталася, чаму вы так часта мяняеце сваіх жанчынаў? Напэўна, яна мела на ўвазе ваш гурт. І па якіх крытэрыях вы іх адбіраеце? Ну, уже так меняли, что ни одну не засталось. Неправда, нікога мы нідзе не мінялі, усе тыя дзяўчыны, якія з намі працавалі, яны сябруюць з намі да гэтага часу. Просто тое, што адбываецца, калі вось дзяўчыны і манекеншчыцы, якія з намі працавалі, і танцоўшчыцы, якія з намі працавалі і працуюць да гэтага часу, было таке, што былі проста перастаноўкі. Пераглядаць старое беларускае тэлебачанне сапраўдны кайф. Па-свойску, цікава, пра сваіх беларусаў. Гарэзлівыя хлопцы смяюцца, адказваюць на пытанні гледачоў, а ў перапынках вядучыя паказваюць выступы гурта на розных пляцоўках. Уявіце сабе нешта такое па БТ цяпер. Складана? Ну, вось і мне таксама. Мы твою Господа развеселяем, святый вечер добрым людям. Под конец стола сядем веселя, святый вечер добрым людям. Але зараз пра іншае. Плюс-мінус стабільны склад гурта «Палац» фарміраваўся ад самага пачатку. Выдронак як галоўны рухавік і мастацкі кіраўнік. Хаменка – сапраўдны фронтмен і твар гурта. Гітарыст Труханович, духавік Белякоў, акардэяніст Карабань, бэк-вакаліст Вайцюшкевіч. Але ўсё гэта ўмоўнасці, бо «Палац» лічыўся хутчэй тусоўкай, творчым аб'яднаннем, а не гуртом. Першы сольны канцэрт «Палаца» ў Беларусі здарыўся толькі праз 2 гады пасля заснавання. А вось замежных фестываляў было даволі шмат. І прэстыжныя на афіцыйным узроўні, нейкія зусім маленькія. Здараліся гісторыі, якія дагэтуль гучаць вельмі смешна, асабліва калі гаворка ішла пра камунікацыю з замежнікамі. Ну вось як ім патлумачыць некаторыя беларускія словы і выразы. Аднойчы Вайцюшкевіч паспрабаваў. На фестывалі ў Нямецчыне пасля выступу, якое пісалася для радыё, прыходзіць жанчына і просіць перакласці назвы нашых песень на ангельскую. Я ўзяўся за пераклад і доўга думаў, як перавесці назву песні «Прымакі». Пераклаў як «Альфонсы». Цікава, а як бы пераклалі песню «Прымакі» вы? Пішыце свае варыянты ў каментарах, а я пакуль распавяду, што па тых часах «Палац» сапраўды прапаноўваў свежы, актуальны погляд на беларускі фальклор. Для гурта нават зрабілі адмысловую намінацыю на першы рок каранацыі «Традыцыі і сучаснасць». Дякую. Ну а першы альбом гурта – сапраўдны скарб беларускай музыкі. Некаторыя песні з яго зараз гучаць хутчэй як творчыя эксперыменты, але большасць песень вельмі крутыя. Наступны альбом «Дарожка» ўжо не такі роўны. І часам тыя самыя творчыя эксперыменты выклікаюць супярэчлівыя пачуцці, але агулам музыканты працягвалі намацваць уласную сцежку, фармуляваць новы погляд на фальклор. І ў выніку гэты пошук прывёў да расколу. Расколам з аднаго боку гэта назваць складана, але гурт сапраўды шмат чаго страціў. І вось у чым справа. Падышлі яны пад варата, стаіць сястра як сірота. У 1996 годзе Юрый Выдронак разам са Змітром Вайцюшкевічам, Веранікай Кругловай заснаваў гурт «Крыві». Акурат тады Вайцюшкевіч сышоў з «Палаца», а вось Выдронак працягваў працаваць на 2 франты. Але гастрольны графік і эмацыйнае напружанне ў «Палацы» ўсё ж вымусілі яго зрабіць выбар. Так «Палац» згубіў свайго сузаснавальніка і мастацкага кіраўніка. І гэтую ролю на сябе канчаткова ўзяў Олег Хаменка. Прыкладна ў той жа час пачаліся і іншыя складанасці. 1998-99 гады сапраўды былі балючыя. Тады канкрэтна змяніўся вектар. Прадпрымальнікі сталі нікому не патрэбныя. І на тых, хто працаваў у недзяржаўных установах, пачаўся надзвычайны ціск. У тыя гады я закрыў сваё грамадскае аб'яднанне, а гэта было куды больш цяжка, чым яго адкрыць. Тады людзі ўжо спрабавалі весці свае ўласныя бізнесы, але ўсё пачало згортвацца. Уся прыватная ініцыятыва пайшла класці свае працоўныя кніжачкі ў дзяржаўныя установы. Матэрыял гурта ў тыя часы стаў больш традыцыйны і рокавы, але ўсё адно зроблены з вялікай любоўю і павагай да Беларусі. Вось вам урывачак з песні «Чужыя дзелкі». Як любіць жартаваць Хаменка, большасць песень «Палаца» пра дзевак і пра коней.
як рожовий кров. А мені моя шепеліна забиє за Лесю я. Вы уже, напэўна, паспелі падумаць пра тое, што такія калектывы, як Палац, мусяць падтрымлівацца на самым высокім узроўні. Но я таксама так думаў, але ў рэчаіснасці ўсё адбываецца па-іншаму. У пэўны момант Палац трапіў у славутыя чорныя спісы і страціў магчымасць выступаць ні канцэртаў, ні фестываляў, ні эфіраў. Праз некаторы час адбылася славутая размова рокераў з тагачасным міністрам Праляскоўскім. Пачалася чарговая адліга і шматвектарнасць. Таму забарону хацелі зняць, але неяк элегантна. Маўляў, адмяняць чорныя спісы значыць прызнаць іх існаванне. Таму вырашылі зрабіць па-іншаму, паказаць, што гурты ўжо не забароненыя, бо выступаюць на афіцыйных мерапрыемствах і па тэлебачанні. Вось так гурт Палац трапіў на Еўрафест, тагачасны адбор на Еўрабачанні. Думкі той, што як у мора глыбіня, мары той, што як палёт анёла вышыня, але не леці высока, ікана глыбока. Музыканты выступілі з песняй «Кола грукатала». З ёй увогуле цікавая гісторыя. Справа ў тым, што песню апублікавалі крыху раней, чым дазвалялі правілы конкурса. А гэта, ў сваю чаргу, давала дзяржаве прастору для манеўра. Маўляў, калі Палац выйграе галасаванне, то на Еўрабачанне ўсё адно не паедзе, бо песня не адпавядае крытэрам. У выніку Палац заняў 3-е месца, а на конкурс паехаў чыстенькі, як сталічны праспект Руслан Аляхно і заняў там ганаровае 17-е месца ў паўфінале. Песні Палаца з часам сталі больш традыцыйнымі. Былая гарэзлівасць памянялася на шчырасць і душэўнасць, але нязменна канцэрты збіралі добрыя пляцоўкі, а штогадовыя калядныя выступы сталі візітнай карткай гурта. Быў на іх шмат разоў. Заўсёды гэта было вельмі цёпла, утульна, па-хатняму. Менавіта такой атмасферы хацелася б на выступах беларускіх гуртоў. Менавіта такую атмасферу дарыў людзям Палац. Мы твою господу развеселяем. Святый вечер добрым людям. Под конец стола щадю себя. Святый вечер добрым людям. Олег Хаменка шмат працаваў, выкладчыкам ва ўніверсітэце культуры, аўтарам і вядоўцам шматлікіх музычных праграм. Ён заўсёды з'яўляўся на сцэне фестываля «Камяніца» і сам заснаваў фэст «Бела Мьюзік» на Баравой, запісваў і выдаваў казкі для дзетак, карацей. Няспынна працаваў на карысць Беларусі. У 2019 годзе ён прыйшоў да мяне на інтэрв'ю. Размаўлялі пра ўсякае. Дзяцінства ў Чыжоўцы і бацьку, якога ў 1940 годзе на Палесе назвалі Жоржам, пра басовішча і пра пераломныя моманты ў гісторыі Беларусі. З Олегам Георгіевічам заўсёды цікава і прыемна паразмаўляць. У яго выдатнае пачуццё гумару і цэлы стос неверагоднай гісторыі на любы выпадак. Але ў той момант наша размова выруліла на нейкія сумныя матывы. На ваш погляд, што адбываецца з беларускай музыкай у 2019 годзе? Усё тое, што адбываецца з беларускім грамадствам. Напружанне, чаканне катастрофы і перафарматавання, разгубленасць, сыход у сябе. Прынамсі, мне так падаецца. Катастрофа здарылася ўсяго праз год. Яшчэ праз 5 Олега Георгіевіча арыштавалі. А зусім нядаўна яму прысудзілі 3 гады калоніі і аграменны штраф за перадачы пра музыку. Цяпер Олег Хаменка палітзняволены. А нашая гісторыя цяпер ужо пра тое, што ў сістэме, якая не мае каардынат, не бывае герояў. У ёй ёсць толькі вінцікі, цвікі і гаечкі. Давайце хаця б у нашай сістэме намалюем каардынаты і будзем шанаваць сваіх герояў. Яны таго вартыя. Скончу гэты выпуск я таксама цытаты Олега Георгіевіча. Паэт у Расіі больш, чым паэт, а музыкант у Беларусі больш, чым паэт у Расіі. Гэта канал Міністэрства культуры і я, Саша Чарнуха. Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэа. Калі яно вам спадабалася, падтрымайце гэты канал праз сервіс Buy Me a Coffee. А я прынясу вам яшчэ адну цікавую гісторыю пра беларускую музыку. Да сустрэчы ў міністэрстве!